Калісь на Беларусі, кажуць, жыў такі князь, які марыў перамагчы смерць і ўладарыць вечна. І дзеля гэтага ён выкарыстоўваў не толькі, кажуць, навуку, але і розныя рытуалы. Ён абкружыў сябе чарнакніжнікамі і нават выракся хрысціянства. І вось я вырашыў завітаць у тое мястэчка, дзе і адбываліся ўсе гэтыя падзеі. І вось я тут, мястэчка Чарнаўчыцы, Брэсцкі раён, Брэсцкая вобласць, Рэспубліка Беларусь. Дзень добры, панове! Упершыню Чарнаўчыцы ў летапісах узгадваецца аж у 15 стагоддзі. І належала гэта мястэчка на той час шляхцічу Няміру Ваўчкевічу. І вось Няміра Ваўчкевіч узяў і прадаў гэтае мястэчка шляхцічу Івашку Ільінічу. А Івашка Ільініч быў ахоўнікам самога караля Польшы і вялікага князя Вялікага княства Літоўскага Казіміра. Гэтым ён заслужыў сабе вялікую славу Казіміра. Кароль вельмі паважаў яго і нават зрабіў намеснікам смаленскім. Але вось калі Івашка састарыўся, то свой век дажываць ён прыехаў вось сюды, у Чарнаўчыцы. Івашка Ільініч, кажуць, прыехаў у Чарнаўчыцы, тут ён памёр, тут ён і быў пахаваны. І вось на працягу 2 пакаленняў тут уладарылі шляхцічы Ільінічы. А пасля маршалак Юрый Ільініч узяў сабе жонку з роду Радзівілаў, пасля і дачку сваю аддаў замуж за аднаго з Радзівілаў. І калі ён памёр, то вось тут, у гэтай мястэчку, пачалі ўладарыць Радзівілы. А дакладней кажучы, гэта Мікалай Крыштаф Радзівіл, а па мянушцы Сіротка. Энцыклапедычная даведка. Мікалай Крыштаф Радзівіл, па мянушцы Сіротка. Нарадзіўся 2 жніўня 1549 году. Памёр 28 лютага 1616 году. Дзяржаўны дзяяч Вялікага княства Літоўскага. Сын Радзівіла Мікалая Чорнага. Вучыўся на радзіме ў пратэстанцкай гімназіі, потым ва ўніверсітэтах Нямецчыны. У 1567 перайшоў у каталіцтва. У 1579 атрымаў пасаду маршалка Вялікага княства Літоўска, вядомы як удзельнік Лівонскай вайны і змагар з пратэстантызмам. І вось Мікалай Сіротка Радзівіл вырашыў заснаваць тут сваё ўласнае графства з цэнтрам у Чарнаўчыцах. І распачалося будаўніцтва, скажам так, сталіцы. Пачаліся будавацца вуліцы, на вуліцах дома, корчмы, млыны. Сюды пачалі з'язджацца гандляры, рамеснікі. Адным словам, мястэчка пачало разрастацца.
Ну, канешне ж, сталіца павінна выглядаць была не абы-як, і таму на цэнтральнай плошчы пачалі будаваць вось гэты касцёл, касцёл Святой Троіцы. Ну, праўда, некаторыя гісторыкі кажуць, што гэты касцёл распачалі будаваць яшчэ ільінічы, але ўсё ж большасць кажа, што менавіта Сіротка у 1583 годзе заклаў вось гэты касцёл. Архітэктарам сюды быў запрошаны італьянец. Хаця Сіротка і больш дбаў, відаць, не аб архітэктуры, ну, хаця ён хацеў, каб касцёл выглядаў велічна, прыгожа, але больш ён думаў і аб тым, каб сцены гэтага касцёла былі моцнымі, таму што быў час войнаў. І вось, дзякуючы прадбачлівасці менавіта Мікалаю Сіроткі, гэты касцёл і вытрымаў усе войны. І да нашых дзён з таго часу вонкава амаль не змяніўся. Падчас Другой сусветнай вайны вось тут у Чарнаўчыцах здарыўся такі выпадак. А немец, які кватараваў на той час у мястэчку, страляў ля касцёла варон. І не бачыў, як ішоў абоз па мястэчку нямецкі і выпадкова патрапіў у руку нямецкаму афіцэру. Немцы падумалі, што гэта партызаны тут заселі ля касцёла. Пачалася страляніна. Яны прыбеглі сюды, пачалі вакол шукаць, няма нідзе нікога. У касцёл уварваліся, і тут нікога не знайшлі. Тады немцы пачалі хапаць вось гэтыя лавы, разбіваць іх, класці пасярэдзіне і паліць іх. І ў агонь пачалі кідаць старажытныя драўляныя скульптуры, абразы, харугвы. Людзі пачалі прыбегаць да касцёлу, прыбег стараста райскі. І ён ведаў нямецкую мову, пачаў тлумачыць, што ніякіх партызан тут няма і ніколі не было. І вось калі гэтыя абразы гарэлі, то немец той, што страляў, не вытрымаў, выйшаў і расказаў, што гэта ён страляў і што выпадкова патрапіў у руку афіцэру. Але падчас гэтага пажару было вельмі шмат спалена і скульптур драўляных, і таксама ікон. Але тады ж касцёл быў адноўлены, і ён больш не зачыняўся ніколі і працуе і па сённяшні дзень.
Пасля смерці сіроткі ягоныя нашчадкі прадоўжылі будаўніцтва графства. І вось у сярэдзіне 17 стагоддзя сталіца Чарнаўчыцы была, ужо пабудаваная, і чарнаўчыцам належала аж 400 вёсак. А ў 1671 годзе Радзівілы пабудавалі тут сабе палац. Праўда, у якім ён месцы быў пабудаваны і які гэты палац быў, аб гэтым звестак ніякіх не захавалася. Вядома толькі, што ён быў аднапавярховы, а ў яго сені магла заехаць аж шасціконная карэта. А перад палацам у іх быў звярынец. І вось што цікава, што гавораць, у ім не было ніводна замежнага звярка, а былі толькі нашы, якія былі злоўленыя ў Белавежскай пушчы. І вось 11 лістапада ў 1705 годзе у сям'і наваградскага ваяводы Яна Мікалая Радзівіла нарадзіўся сын, якога назвалі Марцін. І вось гэты Марцін яшчэ з дзяцінства усіх здзіўляў сваімі такімі сваімі здольнасцямі. Ён яшчэ маленькі пачаў віртуозна іграць на скрыпцы. Ён вельмі хутка вывучыў некалькі моў, і што цікава, што неяк так усё цікавіўся больш дакладнымі навукамі. Гэта матэматыка, фізіка, хімія. А калі ён вырас, яго адправілі вучыцца ў Нямецчыну, пасля ў Францыю. І вось там, кажуць, ён паводзіў сябе таксама неяк вельмі дзіўна. Ён не меў ніякіх сяброў, заставаўся на самоце, часцяком ставаў і граў адзін на скрыпцы. І вось гавораць, што пасля вучобы ён заўсёды ішоў у горад па вечарах, дзе збіраліся зладзюгі розныя, забойцы, дзяўчаты лёгкіх паводзін, і што цікава, там, дзе збіраліся калдуны. Калі памёр бацька Марціна, наваградскі ваявода, то ён атрымаў вялікую спадчыну. Гэта ўся клецкая ардынацыя, шмат зямлі ў Вялікім княстве літоўскім, Рэчы Паспалітай. Але Марцін выбраў менавіта вось гэты маёнтак у Чарнаўчыцах, прыехаў сюды, закрыўся ў сваім палацы і пачаў тут ствараць хімічную лабараторыю у сутарэннях палаца. І кажуць, пачаў вынаходзіць так званы філасофскі камень. Энцыклапедычная даведка. Філасофскі камень. У апісаннях сярэднявечных алхімікаў рэактыў, неабходны для паспяховага пераўтварэння простых металаў у золата. Філасофскі камень таксама называлі вялікім эліксірам, чырвонай тынктурай і панацэяй жыцця. Гэтаму сродку прыпісвалі ўласцівасці не толькі высакародзіць металы, але і вылечваць усе хваробы, маладзіць старое цела і працягваць жыццё на неверагодна доўгі тэрмін. Вось не ведаю, наколькі ён ужо быў да вынаходніцтва гэтага філасофскага камню, але ўся радня пачала хвалявацца пра Марціна. Аб яго здароўі, аб яго розуме, каб ён не памутніў. Таму што Марцін не вылазіў са сваіх гэтых лёхаў са сваіх, не вылазіў з гэтых розных хімічных лабараторый. Ён сядзеў увесь час над гэтымі колбамі. І вось сюды, у Чарнаўчыцы, пачалі з'язджацца розныя дзіўныя людзі. І таму радня пачала неяк так хвалявацца аб тым, каб ён не з'ехаў з глузду і не захварэў на якія дурныя хваробы. І вось тады радня яго, Радзівілы, вырашылі Марціна ажаніць на Аляксандры з роду Бельчацкіх. І вось кажу, што пасля жаніцьбы Марцін бы гэтую ідэю скажам так, ідэю аб вынаходніцтве філасофскага камня адклаў у бок. А калі ў яго нарадзіўся сын, то ён разам з жонкай Аляксандрай пачаў выязджаць у свет. І вось на яго розум, на яго эрудыцыю звярнуў увагу сам кароль Рэчы Паспалітай Аўгуст III. І кароль, скажам так, адараваў князя пасадаю дворнага крайчага. Але вось шчасце Марціна было нядоўгім, таму што пасля чарговых родаў ягона жонка Аляксандра памерла.
І вось пасля смерці Александры Марцін ізноў жа закрыўся ў сваім чарнаўчыцкім замку і прадоўжыў шукаць сакрэт неўміручасці. І вось ягоныя сябры, чарнакніжнікі, параілі яму, каб ён звярнуўся да іўдэйскай кабалы. І вось, каб лепш разабрацца ў гэтай іўдэйскай кабале, нават пачаў дзеля гэтага вывучаць іўрыт, каб прачытаць гэтую кабалу, а пасля і наогул перайшоў з каталіцызма ў іўдаізм. І вось сюды, у гэтае мястэчка, зусюль пачалі з'язджацца яўрэі. Ён іх ставіў на ўсе пасады. І вось уся радня яго пачала хвалявацца, а таксама і шляхта. І з-за гэтай вось іўдэйскай кабалы яго наогул пачалі лічыць вар'ятам. Энцыклапедычная даведка, кабала, духоўнае містычна-філасофскае вучэнне, асноўнымі кнігамі якога лічацца кнігі Ецыра, Зоар і пісанні Ары. Усе гэтыя кнігі з'яўляюцца неад'емнай часткай традыцыі іўдаізма. Цягам гісторыі кабала проста цілкосна паўплывала на многіх філосафаў і навукоўцаў. У апошнія гады вучэнне набыло значную папулярнасць у агульнай культуры. І вось Марцін, кажуць, сапраўды пачаў шалець. Аднойчы ён схапіў свайго малога сына і так яго збіў, што той на ўсё жыццё застаўся гарбатым. У яго нават у замку быў наёмны забойца па прозвішчу Грабоўскі. І вось гэты Грабоўскі па першаму шківку Марціна ляцеў, куды то яму скажа, і спальваў альбо забіваў любога шляхціча. І вось варта было б каму-небудзь толькі сказаць, што нехта там сядзіць і дрэнна думае пра Марціна, як туды накіроўваўся Грабоўскі і выразаў усю сям'ю. І вось пры ўсім гэтым ён як бы спрабаваў сябе паставіць такім шчырым набажным іўдэем. Але вось у сінагогу ён заўсёды прыходзіў у такім нейкім дзівакаватым лапсярдаку, а на шыі заўсёды насіў ордэн хрысціянска святога Губерта. І вось ён нават вось тут у Чарнаўчыцах трымаў цэлы гарэм. У яго было больш за 200 дзяўчат у гарэме. І гэта ён ні ад кога не хаваў. Праўда, пазней ён жаніўся, у яго былі свае дзеці, але над імі ён таксама здзекваўся і трымаў іх у затачэнні. І вось усё гэта Марціну сыходзіла з рук, таму што, самі ведаеце, хто такія на той час былі радзівілы. І вось толькі пасля таго, як Марцін да паўсмерці збіў аднаго святара і гэтую справу касцёл давёў да суда, то тут толькі радзівілы перапужаліся, таму што прыйшла пагроза, што частку зямель іхніх могуць канфіскаваць у дзяржаву. І яны дабіліся таго, каб Марціна прызналі вар'ятам. І арыштаваць яго адправілі таксама чалавека са свайго роду, Гераніма Радзівіла. І вось расказваць, калі Геранім з атрадамі падышоў да Чарнаўчыц, да Чарнаўчыцкага замка, то слугі Марціна пачалі абараняцца. Пачалася страшэнная бойка, страляніна. І вось цікава, што расказваюць, што Марцін увесь гэты час у адным з пакояў проста стаяў і ціхенька іграў на скрыпцы. Яго арыштавалі і адвезлі ў Слуцк, дзе пасадзілі у турму пад нагляд радзівілаў. Памёр Марцін Мікалай Караль Радзівіл у 1782 годзе ў Слуцку. Але вось пахавалі яго у іхнім радавым маёнтку ў Нясвіжы, у Нясвіжскім касцёле побач з іншымі радзівіламі. Але вось яшчэ не адзін год постаць Марціна Радзівіла натхняла празаікаў, паэтаў і мастакоў да напісання розных твораў. А таксама натхніла гэтая постаць і ягонага унука Антонія Радзівіла. Энцыклапедычная даведка. Антоній Генрых Радзівіл. Нарадзіўся 13 чэрвеня 1775 году. Памёр 7 красавіка 1833 году. Палітычны дзеяч, мецэнат, кампазітар, спявак. Удзельнічаў у паўстанні 1794 году пад кіраўніцтвам Тадэўша Касцюшкі. Пісаў рамансы, дуэты, трыя. Праславіўся як кампазітар оперы «Фауст».
Калі Марцін памёр, то ягонаму внуку Антонію было ўсяго толькі 7 гадоў. І вось гэты ўсе расказы аб злачынцах дзеда ён успрымаў проста як нейкую такую сямейную легенду, ну, сямейнае паданне. Дзед яму з расказаў гэтых уяўляўся такім філосафам, які хацеў, каб людзі жылі, ну, доўга і шчасліва, каб ніколі не паміралі. І вось калі ў 1808 годзе выйшла трагедыя Гёте «Фауст», то Антоній, калі прачытаў яе, яму вось гэты галоўны герой Фауст нагадаў ягонага дзеда Марціна. І Антоній стварыў оперу «Фауст» і прысвяціў яе свайму дзеду. І вось гэтая опера ў 1835 годзе з поспехам прайшла ва ўсіх еўрапейскіх тэатрах, і сам Гёте назваў яе геніальнай. Вось так мастацтва ператварыла як бы, ну, злачынцу такога своеасаблівага героя. А вось пасля смерці Марціна чарнаўчыцкае графства праіснавала нядоўга, таму што пасля трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай у 1795 годзе чарнаўчыцкае графства ўвайшло ў склад расійскай імперіі. І вось у прасторах расійскай імперіі яно і растварылася. Вось гэта царква Пресвятой Багародзіцы была пабудавана яшчэ аж у 1733 годзе пры Радзівілах. Будавалі яе народныя майстры, і таму тут як бы спалучыліся і народнае дойлідства, і элементы барока. Царква пабудаваная ў выглядзе крыжа. У 19 стагоддзі, праўда, спрабавалі крышку перарабіць, ну але па вялікім рахунку яна засталася нязменнай. Калі алхіміка Марціна Радзівіла зняволілі ў слуцкай турме, дзе ён знаходзіўся пад наглядаў сваіх родзічаў Радзівілаў, то ягоная другая жонка, над якой ён здзекаваўся, яна ўвесь час прасіла і дабівалася таго, каб Марціна выпусцілі. Каб выпусцілі яе мучыцеля, бо яна даравала яму, як даравалі першыя хрысціяне сваім палачам, кажучы: «Выбачай нам правіны нашы, як і мы выбачаем вінаватым прад намі, і не ўвадзі нас у спакусу, але пазбаў ад злога». Да пабачэння!